Кніга паўторанага закону, раздзел 6. Такія вось загады і прыказанні і законы, якія даў Господ Бог ваш, каб я навучыў вас, а вы каб выконвалі іх на зямлі, якую ідзеце ўзяць ва ўласнасць. Шануй Господа Бога твайго і беражы ўсе прыказанні і загады Яго, якія даручаю табе, сынам і нашчадкам тваім на ўсё жыццё, каб даўгавечныя былі дні твае. Слухай, Ізраэль, і пільнуй, каб выконваць, каб добра табе было і ўзрос ты лікам сваім, як абяцаў табе Господ, Бог бацькоў тваіх, зямлю, што ацякае малаком і мёдам. Слухай, Ізраэль, Господ Бог наш, Господ адзіны. Любі Господа Бога твайго ўсім сэрцам тваім, усёй душой тваёй і ўсёй моцай тваёй. Гэтыя словы, якія я даручаю табе сёння, хай будуць у сэрцы тваім. Паўтарай іх дзецям тваім, гавары іх, седзячы ў доме тваім, ідучы па дарозе, засынаючы і абуджаючыся. Прывяжы іх як знак да рукі сваёй, хай будуць яны быццам якая падвязка паміж вачэй тваіх. Выпішы іх на бэльках дома твайго і на браме тваёй. Калі ўвядзе цябе Господ, Бог твой, у зямлю, якую прысягнуў даць бацькам тваім, Абрагаму, Ізааку і Якубу, каб даць табе гарады вялікія і выдатныя, якіх ты не будаваў, дамы поўныя ўсякіх багаццяў, якіх ты не збіраў, студні, якіх ты не капаў, вінаграднікі і аліўкавыя сады, якіх ты не садзіў. Калі будзеш есці і спатоліш голад, сцеражыся вельмі, каб не забыўся ты пра Господа, які вывеў цябе з зямлі егіпецкай, з дому няволі. Господа Бога твайго шануй, і яму служы, і яго імем прысягай. Не ідзі за багамі чужымі з ліку багоў тых народаў, якія акружаюць цябе, бо Господ Бог твой пасярод цябе, Бог руплівы апякун. Каб не ўзгарэўся гнеў Господа Бога твайго на цябе, і каб не сцёр ён цябе з паверхні зямлі. Не выпрабоўвай Господа Бога вашага, як выпрабоўвалі ў масе. Захоўвай загады Господа Бога вашага і сведчанні і прыказанні, якія даў ён табе. І рабі, што правільна і што добра перад абліччам Господа, каб добра было табе і каб, увайшоўшы, атрымаў ты ва ўласнасць зямлю найлепшую, наконт якой Господ склаў прысягу бацькам тваім, каб вынішчыў ён усіх ворагаў тваіх перад табою, як сказаў Господ. Калі спытаецца цябе ў будучым сын твой, кажучы, што за сэнс гэтых сведчанняў, прыказанняў і законаў, якія загадваў вам Господ, Бог наш? Скажы яму: былі мы нявольнікамі ў фараона ў Егіпце, але вывеў нас Господ з Егіпта рукой дужай, ды чыніў цуды і знакі вялікія і жудасныя ў Егіпце супраць фараона і ўсяго дому яго у прысутнасці нашай. І вывеў нас адтуль, каб нам, уведзеным, даць зямлю, адносна якой прысягнуў бацькам нашым даць нам. І загадаў нам Господ, каб выконвалі мы ўсе гэтыя прыказанні і каб шанавалі Господа Бога нашага. І тады добра будзе нам усім у дні жыцця нашага, як і сёння жывём. І будзе нам справядлівасць, калі мы будзем берагчы і выконваць усе загады гэтыя перад абліччам Господа, Бога нашага, як ён нам гэта загадаў.